Сучаснае беларускае тэлебачанне уяўляе сабой бясконцую плынь прапаганды з персанажамі кшталту Рыгора Азаронка ці Ігара Тура. Але ці было так заўсёды? Сёння цяжка сабе уявіць, але калісьці на БТ па-беларуску расказвалі пра навінкі кіно і ў жывым эфіры абмяркоўвалі праблемы падлеткаў. У нашым новым сюжэце мы згадаем самых вядомых тэлевядоўцаў 90-х і іх праекты, а таксама раскажам, што з імі цяпер. Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, глубоко уважаемые телезрители. Большое спасибо, что вы с нами. Это ток-шоу «Карамболь». Меня, как и в прошлый раз, зовут Егор Хрусталёв. Адна з галоўных асоб беларускага незалежнага тэлебачання нарадзілася ў сям'і футбольнага брамніка Вячаслава Хрусталёва, які ў 70-х гуляў за мінскае «Дынама». Па заканчэнні прафесійнай кар'еры той працаваў трэнерам, а пасля і дырэктарам стадыёна «Дынама». Таму не дзіўна, што і сына мужчына рыхтаваў футбалістам. Але той абраў журналістыку. Яшчэ адным захапленнем Ягора Хрусталёва была музыка. На журфаку ён граў у гурце ББ. Падчас вучобы ён разам са сваім аднагрупнікам Алесем Кругляковым пачаў рабіць праграму «Крок», натхнёную расійскім взглядам. Аўтарам неаднаразова пагражалі за дзёрзкасць адхіленнем ад эфіру, але запушчаны рухавік пераменаў ужо было не спыніць. Як вы лічыце, хто сёння самы папулярны палітычны дзеяч у рэспубліцы? Понятия не имею. Як лічыце? Не знаю. Вы? Уже не знаю. Я, понимаете, с политикой не разбираюсь. Очень занят учебой. Вот республики я не скажу. Потому что, в принципе, если посмотреть, у нас большинство просто идет разговор. Разам з «Крокам» яе аўтары рабілі і праграму «Крок-тусоўка». Менавіта з падачы Хрусталёва на тэлебачанні ўпершыню з'явіўся малады гурт «Ляпіс-Трубяцкі». За «Крокам» з'явілася і першае ток-шоу пад назвай «Карамболь». Вядоўца запрашаў знакамітых суразмоўцаў, а гледачы ў студыі маглі задаваць свае пытанні. На «Карамболі» перабывалі ўсе топавыя беларускія артысты, а таксама замежныя, якія прыязджалі ў Мінск на гастролі. Акрамя таго, Хрусталёў быў прадзюсарам многіх іншых перадач, якія выходзілі на БТ, а ў 97-м годзе чытачы газеты «Знамя юнасці» назвалі яго самым сексуальным мужчынам Беларусі. У нулявых Хрусталёў ужо як прадзюсар запускаў на новым тэлеканале АНТ першыя беларускія рэаліці-шоу «Зорны цырк», «Дзве зоркі», «Тры халасцякі» і іншыя, а яшчэ прыдумляў тэлемюзіклы, якія паказвалі ў навагоднім эфіры. Таксама ён пісаў песні для поп-артыстак Ларысы Грыбалёвай, Інны Афанасьевай, Ядвігі Паплаўскай і Галіны Шышковай. Супраца з Шышковай у выніку вылілася ў каханне, і ў пазашлюбным рамане з ёй у Хрусталёва нарадзіўся сын. У першай палове 2010-х беларус з'ехаў у Маскву працаваць прадзюсарам на тэлеканале СТС. Сам Хрусталёў прызнаваў гэта ўцёкамі ад праблем у асабістым жыцці. Праз 5 гадоў ён вярнуўся дадому і яшчэ некаторы час вёў на розных каналах гутарковыя праграмы. Але ў 2018 годзе жыццё Ягора Хрусталёва зрабіла яшчэ адзін рэзкі віраж, і ён канчаткова сышоў з тэлебачання. Ён пачаў працаваць прэс-сакратаром кампаніі «Еўрагандаль», якой належаць сеткі крам «Еўраопт», «Хіт» і «Грошык». Сёння былому тэлевядоўцу 52 гады. Гэта я, Ларыса Грыбалёва, і зноў уламілася у вашу хату праз экран тэлевізара. 20-гадовая спявачка з'явілася на тэлебачанні дзякуючы Ягору Хрусталёву. У пераможцы конкурса «Маладзеж на 93» той пабачыў патэнцыял і паклікаў яе на БТ. Так стварылася праграма пад назвай «Усё нармальна, мама», музычны джынгл з якой ведае не адно пакаленне беларусаў. Усё нормально, мама. Адзін з аўтараў гэтай перадачы Владзімір Максімкаў расказваў, што ў пачатку ўсё рабілася на інтуіцыі і ніхто не задумваўся ні пра якія канцэпцыі ды планы. Усё было заточана на харызме Грыбалёвай. У кадры яна была мілай і шчырай, а ейныя ляпы падчас здымак часта ўключалі ў канцы перадачы. У мініяцюрнай дзяўчыне было столькі энергіі, што яе хапала і на музычную кар'еру, і на здымкі ў серыялах, і на ўдзел у вядомай праграме «Ранішняя пошта» на расійскім канале УРТ. Ва «Усё нармальна, мама» яна з камандай прыдумляла новыя рубрыкі, а таксама пагаджалася на любыя эксперыменты, на здымкі пад вадой і дагары нагамі. У першай палове нулявых у Ларысы Грыбалёвай выйшаў сольны альбом пад назвай «Што-нібудзь», многія песні з якога бясконца круцілі па радыё. А пасля таго, як праграмы «Усё нармальна, мама» не стала, яе вядоўца занялася бізнесам і заснавала адно з першых у Беларусі івэнт-агенцтваў.
Акрамя таго, жанчына шмат займалася добрачыннасцю і часта з'яўлялася на тэлеэкранах у розных шоу. У 2020 годзе Грыбалёва выступіла супраць гвалту сілавікоў, за што трапіла ў чорны спіс дзеячаў культуры, якім забаронена выступаць у Беларусі. Восенню мінулага года яе затрымлівалі, але ў той жа дзень выпусцілі на волю. Давно не видел вашу передачу «Видимо-невидимо». Она сейчас, говорят, в интернете где-то существует, как и мы? Ну, говорят и смотрят даже, да. Адна з найбольш арыгінальных перадач з'явілася на беларускім тэлебачанні выпадкова. Увогуле, ейны вядоўца і голас Сяргей Філімонаў збіраўся прысвяціць жыццё тэатральнай рэжысуры. Але яго бацька, савецкі партыйны дзеяч, заявіў, што сын мусіць вучыць гісторыю КПСС, таму хлопец пайшоў на гістфак БДУ. Пасля універсітэта хлопец з'ехаў на 10 гадоў у Маскву, дзе займаўся турыстычным бізнесам і планаваў эміграваць у далёкую Аўстралію. Але гэта ў яго не атрымалася, таму ён вярнуўся ў Мінск, дзе адкрыў пункт відэапракату і перыядычна пісаў артыкулы пра культуру ў газеты. Тэлебачанню незалежнай Беларусі былі патрэбныя новыя маладыя твары, і заўважнага ў тусоўцы маладзёна паклікаў на БТ рабіць праграму прыяцель яго бацькі. Але той адмовіўся. Філімонаву ТБ падавалася прыстанішчам старыкоў, дзе яму няма месца. Да таго ж яму не падабаліся жорсткія правілы і планаванне. Але праз год, у 92-м годзе, другая спроба стала паспяховай. Аматар мастацтва разам з сябрамі наважыўся рабіць перадачу пра тое, што любіць – музыку і кіно. Прывітанне. Вечар добры. Сёння ўжо наш 7-й выхад у эфір. Нагадаем, што праграма «Відзьма-невідзьма» цалкам прысвечана відэамастацтву. А спалучэнне відэа і аўдыа, музыкі і кіно з'яўляецца найбольш прывабным для нашых гледачоў, мяркуючы па вашых шматлікіх лістах. Незвычайную назву перадачы Сяргей Філімонаў прыдумаў, калі ляжаў у ваннай. На яго думку, яна удала звязвала дзве асноўныя часткі праграмы – відэа і аўдыо. Першы час за музычную частку адказваў журналіст Геннадзь Рабцаў, але праз пару гадоў вядоўца ў «Відзьмо-невідзьмо» застаўся адзін. У даінтэрнэтавыя часы праграма была глытком свежага паветра, і многія глядзелі яе з ручкай і блакнотам, каб запісаць назвы новых фільмаў і музычных альбомаў, а пасля іскаць іх на рынках ці ў пракатах. Ужо праз год пасля першага выпуску ў «Відзьмо-невідзьмо» з'явілася вялізная чарга з рэкламадаўцаў. Праграма часткова ператварылася ў трансляцыю рэкламных ролікаў ды розыгрышаў розных тавараў, а ейная працягласць павялічылася да 70 хвілін. Наўрад ці ў нейкім іншым месцы можна адшукаць такую колькасць разнастайных аўдыа-відэааксесуараў. Салон-магазин Panasonic Technics National, а гэта Мінск, праспект Скарына 78, сістэматычна звяртае ўвагу на гэтыя неабходныя рэчы. У рэдакцыю прыходзілі поўныя мяхі лістоў ад гледачоў. Папулярнасці спрыяла і адсутнасць рэгулявання. Ніхто не парыўся ні аб аўтарскім праве, ні аб конкурсах, якія паказвалі па тэлебачанні. На БТ «Відзьмо-невідзьмо» выходзіла 9 гадоў, і ў 2002 годзе праграма перасялілася на менш рэйтынгавы тэлеканал СТБ. З гэтага пачаўся яе канец. Нулявыя былі росквітам інтэрнэту, і людзям для доступу да сусветных навінак перастаў быць патрэбны пасярэднік у выглядзе нейкай тэлепраграмы. У выніку ў 2011 годзе «Відзьмо-невідзьмо» знікла з кабельных тэлеканалаў. Перадача яшчэ некалькі гадоў выходзіла на Белсаце, але гэта хутчэй быў іміджавы прадукт, чым тая праграма, на якой трымаецца канал. Без Сяргея Філімонава не абыходзілася ніводная кіна ці тэатральная прэм'ера ў Мінску. Пасля сыходу з тэлебачання ён працягваў сачыць за ўсімі навінкамі культуры, але не даў рады небяспечнай новай хваробе – каранавірусу. Вядоўца лічыў яе штучна створанай і адмаўляў неабходнасць масачнага рэжыму ды вакцынацыі. Але ў лістападзе 2021 года Сяргей Філімонаў захварэў на той самы ковід і праз некаторы час памёр. Вядоўцу было 62 гады. Добрый вечер, гэта агентство тэлевізійных навінаў, у студыі Алесь Круглякоў з аглядам падзей. Без гэтага вядоўцы было складана уявіць БТ 90-х і нулявых, а таксама Алесь Круглякоў быў голасам беларускага еўрабачання. Беларускай формай імя Аляксандр хлопец стаў карыстацца яшчэ з канца 80-х, калі яго матэрыялы выходзілі ў газеце «Навіны БНФ» і на радыё «Свабода». З таго часу і застаўся Алесем, тым больш гэта яго вылучала сярод астатніх цёзак. На ТБ Алесь Круглякоў прыйшоў 18-гадовым студэнтам журфака. Яго парэкамендавала ўзяць легендарная дыктарка Зінаіда Бандарэнка. Яна сказала, што ў вачах падлетка нешта ёсць. Так ён стаў адным з сувядоўцаў «Крока» разам з Ягорам Хрусталёвым. Трыбуна. Здаецца, самае лепшае месца, каб даказаць усім, што ты сапраўдная асоба.
Алесь Круглякоў быў пачынальнікам многіх праграм на БТ. Інтэлектуальныя гульні «Оскар» і «5 зорак», а таксама ранішняе шоу «Добрай раніцы, Беларусь» – гэта яго працы. Прычым у першых гульнявых тэлешоу вядучаму даводзілася займацца літаральна ўсім, ад выпіскі пропускаў да пошуку спонсараў. Акрамя таго, Круглякоў вёў навіны і палітычныя перадачы. Нават абрэвіатура АТН, агенцтва тэленавінаў, з'явілася з падачы менавіта гэтага журналіста. З другой паловы 90-х Алесь Круглякоў сумяшчаў працу на тэлебачанні з супрацоўніцтвам з пасольствам ЗША ў Мінску ў якасці прэс-сакратара. Гэта ў выніку стала прычынай канчатковага сыходу з БТ ў 2006 годзе. Яго адхілілі ад эфіру проста перад фіналам беларускага адбору на Еўрабачанне, які мусіў весці менавіта Круглякоў. Чалавек, які быў адным з пачынальнікаў незалежнага тэлебачання, некалькі гадоў таму разам з сям'ёй канчаткова перабраўся за акіян. Сёння ён працуе ў «Голасе Амерыкі», вядзе інтэрнэт-праграмы і запісвае падкасты. Гэтага тэлевядоўцу складана назваць культавым, але яго перадача «Правы чалавека. Погляд у свет» стала сапраўдным мемам. З тэлеэкранаў яна пужала гледачоў жудаснымі рэчамі, якія нібыта мелі месца ў краінах захаду. Вот полюбуйтесь, перед вами материал, в котором говорится: недавно в США отмечены факты, когда дети на ужин едят крыс. Да-да, вы не ослышались. Имеется в виду не сырых, а пойманных, потрошенных. Потом их варят или жарят, уж не знаю, как там дальше. Яўген Новікаў скончыў Мінскі медыцынскі інстытут і пасля яго заканчэння працаваў кардыёхірургам у мінскай бальніцы. Але раптам мужчына захапіўся кардынальна іншай сферай дзейнасці і пайшоў вучыцца на юрфак. У 1990 годзе яго вылучылі дэпутатам у Вярхоўны Савет БССР. У парламенце Новікаў стаў суаўтарам многіх законапраектаў, а таксама выступаў супраць прыватызацыі і ўвядзення інстытута прэзідэнцтва. У 1992 годзе дэпутат стварыў праваабарончую арганізацыю пад назвай «Беларуская ліга правоў чалавека», якая, сярод іншага, дапамагала людзям, якія сутыкнуліся з рэпрэсіямі з боку ўладаў. Яўген Новікаў актыўна крытыкаваў маладога прэзідэнта Аляксандра Лукашэнку, але пасля ягоныя погляды рэзка памяняліся. Праз гэта яго адхілілі ад кіраўніцтва Лігай правоў чалавека, але заўважылі ў іншым месцы – на беларускім тэлебачанні. З 2000 года экс-дэпутат стаў выходзіць у эфір з аўтарскай праграмай «Правы чалавека. Погляд у свет». Яна мела выразную антызаходнюю скіраванасць, а вядоўца ў ёй пераказваў розныя канспіралагічныя тэорыі. Неаднаразова прапагандыста абвінавачвалі ў хлусні, але ён лічыў, што годна трымае удар на інфармацыйнай вайне. Я обращаюсь ко всем работникам милиции, к прокурорам, к судьям, обращаюсь как гражданин. Пожалуйста, не поддавайтесь никакому информационному, психологическому давлению через оппозиционные СМИ и не верьте этой истерике о нарушениях прав человека и демократии в Беларуси. Праграма Новікава праіснавала больш за 10 гадоў і перажыла многія забаўляльныя праекты. Гісторыя яе закрыцця даволі паказальная. «Правы чалавека» круцілі на міжнародным канале «Беларусь-24», а ў 2014 годзе большая частка перадач стала прысвячацца падзеям ва ўкраіне. Гэта не засталося незаўважным у паўднёвых суседзяў, і Нацыянальная рада па пытаннях тэлебачання прыняла рашэнне забараніць беларускі тэлеканал за антыукраінскую прапаганду. На БТ сігнал зразумелі і не проста прыбралі Новікава з міжнароднага вяшання, а закрылі ягоную праграму цалкам. Сёння падобнае уявіць проста немагчыма. Яўген Новікаў уже не згубіўся і пэўны час працаваў на расійскіх чарнасоценскіх сайтах. Сёння яму 63 гады. Дзень добры, панове! Мястэчка Гарадзея. Нясвіжскі раён, Мінская вобласць, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Вобраз Юрыя Жыгамонта знаёмы любому беларускаму тэлегледачу, хаця, магчыма, не ўсе нават ведалі ягонае прозвішча. Праграма «Падарожжа дылетанта» выходзіла на працягу 17 гадоў, і за гэты час ейны аўтар расказаў пра сотні цікавых месцаў. Увогуле, Жыгамонт не планаваў быць ні тэлевядучым, ні акцёрам. Пасля арміі ён адвучыўся на машыніста вежавых кранаў і паспеў нават папрацаваць па спецыяльнасці. Але знаёмства са студэнтамі тэатральнага інстытута перавярнула ягонае жыццё. Яшчэ адным хобі Юрыя Жыгамонта былі вандроўкі па Беларусі, і ў 2001 годзе гэта вылілася ў тое, што захапленне стала часткай прафесіі мужчыны. Беларускае тэлебачанне запусціла перадачу пра вандроўкі па краіне, вядоўцам якой стаў якраз харызматычны Жыгамонт. Падарожжы дылетанта мянялі тэлеканалы і сыходзілі ў інтэрнэт, але на працягу многіх гадоў нязменным заставаўся вобраз ейнага аўтара – шляпа, акуляры, сакваяж і паліто. З 2018 года праграма больш не выходзіць, але Жыгамонт справу не закінуў і напісаў кнігу пра свае любімыя месцы ў Беларусі. Сёння тэлевядучаму 56 гадоў.
Яшчэ ў 1994 годзе студэнтка БДУ Інга Хрушчова галасавала за Станіслава Шушкевіча, але пасля маладая журналістка ўвайшла ў прэзідэнцкі пул Аляксандра Лукашэнкі. Ейныя погляды рэзка змяніліся. У сваіх сюжэтах Хрушчова пачала распякаць апазіцыю і яе лідараў, а вяршыняй прапаганды стаў рэпартаж з чарнобыльскага шляху 96-го года. А ніякай забароны на правядзенне такога роду мерапрыемства не было. Але ж апозіцыйныя сілы вырашылі насуперак усяму пайсці сваім, незразумелым для большасці людзей шляхам. І звар'яцелыя энтузіясты з ліку нецвярозых студэнтаў, не занятых аніякай справай пенсіянераў і іншых бязмэтна швэндуючых грамадзян сцягнуліся бліжэй да Акадэміі навук, адкуль, дарэчы, увесь сённяшні спектакль і пачаўся. Журналістка тлумачыла свае эмоцыі тым, што на тым мітынгу пратэстоўцы атакавалі яе са здымачнай групай. Работнікі БТ атрымалі кухталёў, а іх тэхніку паламалі. Як расказвала Хрушчова, у 90-х у журналістаў не было ніякіх забарон на здымку Аляксандра Лукашэнкі, а яна сама трапіла пад уплыў ягонай шчырасці і харызмы. Але пасля паездкі кіраўніка Беларусі сталі ўсё больш нагадваць тэатральныя пастаноўкі. Таксама Лукашэнку стала нельга здымаць ззаду. Хрушчова гэта звязвае са з'яўленнем Наталі Пяткевіч, якая стала першай прэзідэнцкай прэс-сакратаркай. З прызначэннем гэтай чыноўніцы пачалося і размеркаванне патрэбных пытанняў паміж журналістамі пула. Пасля адной з прэс-канферэнцый, на якой Інга Хрушчова задала Лукашэнку пытанне, неўзгодненае з Натальяй Пяткевіч, яе прыбралі з пула. На некаторы час прапагандыстка сыходзіла ў спартовую рэдакцыю БТ, але перад выбарамі 2010 года вярнулася ў навіны. Тым не менш, праз некалькі год жанчына канчаткова сышла ў бізнес. Кардынальна змяніліся і ейныя погляды. Яна пачала крытыкаваць рэжым і каялася за сваё мінулае. У 2020 годзе жанчына займалася зборам подпісаў за Віктара Бабарыку, а таксама брала удзел у акцыях пратэсту. Сёння 53-гадовая Інга Хрушчова жыве ў Германіі. Гэтая праграма апярэдзіла час і была даволі смелым эксперыментам для беларускага тэлебачання. Маладыя вядоўцы, сярод якіх былі нават школьнікі, абмяркоўвалі сацыяльныя праблемы кшталту падлеткавай злачыннасці і ранняй цяжарнасці, прычым рабілася гэта ў жывым эфіры. У выніку 5Ю5 стала трамплінам для многіх тэлезорак, якія дагэтуль працягваюць працаваць у медыа. Самым вядомым выхадцам з праграмы з'яўляецца Дмітрый Шэпелеў. Мінчук пасля закрыцця 5Ю5 вёў праграмы на БТ, а потым з'ехаў працаваць у Кіев. Там беларус сябе добра зарэкамендаваў і праз некаторы час апынуўся ў Маскве, дзе таксама стаў зоркай. Вёў статусныя мерапрыемствы кшталту Еўрабачання ці лёсавання чэмпіянату свету па футболе, а таксама працаваў на самым папулярным Першым канале. Шэпелеў быў жанаты з расійскай поп-зоркай Жаннай Фрыске, а ў 2020 годзе асудзіў гвалт беларускіх сілавікоў. Праз 2 гады і расійскае ўварванне ва ўкраіну, але па выніку Шэпелеў зрабіў свой выбар і застаўся на расійскім тэлебачанні, для чаго яму нават давялося з'ездзіць у акупаваны Марыуполь. Іншай зоркай 5Ю5 быў Дзяніс Кур'ян, які з'явіўся ў праграме дзякуючы ўсё таму ж Шэпелеву. Пасля закрыцця моладзевай перадачы Кур'ян зрабіў паспяховую кар'еру на тэлебачанні. Ён працаваў на БТ і АНТ, каментаваў Еўрабачанне, а таксама цырымоніі ўручэння прэмій Оскар і Грэмі. Пакрысе Кур'ян з тэлеэкранаў сышоў у бізнес. Ён валодаў сеткай рэстаранаў хуткага харчавання, а таксама заснаваў студыю, якая здымае рэкламныя ролікі і карпаратыўныя фільмы. З 2020 года на тэлебачанні ён больш не з'яўляецца. Сярод іншых заўважных вядоўцаў 5Ю5 варта адзначыць Глеба Лаўрова, а таксама Кацю Пытліву і Івана Падрэза. Лаўроў цяпер славіць рэжым і займаецца палітычнай прапагандай на АНТ, а Пытліва і Падрэз не падтрымалі гвалт і фальсіфікацыі на выбарах, эмігравалі з Беларусі і цяпер робяць свае інтэрнэт-праекты. Беларускаму тэлебачанню ў 90-е было складана змагацца з расійскім, бо там былі грошы, магчымасці і тэхналогіі. Але тым не менш, свабода першых гадоў незалежнасці дазволіла з'явіцца на БТ мноству папулярных праектаў, за якімі стаялі амбітныя і таленавітыя аўтары. Многія з іх змаглі прыстасавацца да пераменаў і знайсці сябе ў новых месцах ці сферах, але некаторыя ж так і засталіся ў гісторыі сімваламі сваіх асабістых праектаў.